найвидатніших людей, починаючи від чиновника Модеста Форта і скончуючи академіком Городом. Але все равно растлумачьте, до кого я иду, где мой слухач. Вот с того часу, на жаль, гэта самое чему-нибудь и как-нибудь у адносінах до Европейского гуманитарного университета, пробачьте, у меня не разрушено, наоборот, умацовывается. И могу растлумачить чему. Не буду казаць хто, не буду казаць праз каго, прапанаваў мне распрацаваць курс, ты можа хочаш павыкладаць? Давай, паспрабуй. Я задал пытанне, якая спецыяльнасць, які курс, і якая колькасць гадзінаў у мяне будзе. Каб я разумеў, каго, чаму і дзеля чаго я павінен вучыць. Пасля гэтага мне усе перамовы скончыліся. Але калі так ставяцца пытанні, да? Напиши, что ты можешь рассказать, а мы будем думать, куда жить. Я не могу, я профессийный выкладчик. Да? Мажліва, я старомодный, мажліва, я не университетский школа, але все равно растлумачна. Да? Тым больш сёння, калі прабачце, я зараз павінен наступіць на нагу аднаму з тых пытанняў, якія мне прапанавалі асвятліць той мой фрэнд і друг, фрэнд па стужцы, друг у жыцці, про якога я сказаў на пачатку, і не называючы яго. Апошні скандал з гаспадарамі-палітолагамі выклікаў у мяне пачуццё таго, што, прабачце, альбо з прафесійным сумленнем, альбо з пачуццём, не буду дакладней казаць, не ўсё добра, таму што выкладчык, які з любой нагоды аб'яўляе забастовку за тыдзень да пачатку навучальнага года, гэта афіцэр, які сыходзіць з перадавой лініі фронту за гадзіну да аб'яўленага наступу на ворага. Прабачце, такіх людзей трэба расстрэльваць. Все, што угодно, навучальны працэс павінен адбыцца. І калі 5 выкладчыкаў аб'яўляюць, што па нейкіх, па любых нагодах, з вельмі важнай нагоды яны зрываюць навучальны працэс, гэта значыць, што тыя, хто адбіраў гэтых людзей у якасці выкладчыкаў, нешта не так разумелі альбо ў гэтых людзях, альбо ў тым, што ўяўляе сабой навучальны працэс, што не павінен ведаць. Прабачце, я разумею, што мой погляд, мажліва, трохі кантраверсійны.